Гэта нашаму тэатру, напэўна, да 25-годдзя нашаму тэатру падзякі, дыпломы. Угу. Быў спектакль «Жанчыны Бергмана». Маўчала увесь спектакль, і, конечно, калі чалавек маўчыць, усім цікава. Пра што ты маўчыш, што она думае? А дарэчы, калі атрымала роль, я думала, як это так, я маўчу увесь час, это ж на мяне глядзець не будзе ніхто, глядач. А вот, ведаеце, вот цікавасць якая. Калі чалавек, як кажуць, маўчы, будь хітрэйшы, такая ёсць беларуская прымаўка. Вот калі будь хітрэйшы, то што маўчыш, і людзі думаюць, пра што ж ён думае, які ён разумны чалавек. Вот усе гавораць, а ён сядзіць і думае пра нешта. Попалася! Артыстка! Усё, оказывается, мы чуем, усё мы разумеем, мы толькі прыкідваемся, так? Смешна. У школе у нас мы спявалі, і я памятаю, я бегла у школу і спявала марш энтузіастаў. Ну, ведаеце, это ж было такі час, буднях великих строек, веселом грохоте в огнях и звонах. Здравствуй, страна, молодость, тут бульба, бежишь по бульбе, бежишь в школу и напереди все жыццё. Ой, вернися, милый, с дорожки до дому, кто тебе в дорожцы рубашку посушит? А у поле колючая груша, всем нашим ребятам рубашку посушит. Я, конечно, не разумела, як маме цяжка, таму што трое дзяцей засталося, але я ведаю, што яна падымалася ў 4 гадзіны раніцы, мы яшчэ спалі, а яна там ужо нешта рабіла, а тады ўжо будзіла. Мяне яна будзіла нават у 5 гадзін раніцы, таму што трэба было гнаць у поле. Но я проста ведаю гэты ўклад жыцця, які рэлігійны пласт і такі пабытовы, ён усё быў разам. А пасля пост, Вялікдзень, калі ты мыеш столь, і это ж усё, это ж было не фарбаванае, ўсё цячэ на цябе, ты павінен вымыць так чыста хату, ўсё. А мама тады ішла на ўсяночную, на 7 кіલોметраў туды, а прыходзіла раніцой. Яна прыходзіла зусім другая. Это Вялікдзень прыносіла фарбаваныя яйкі з сабой, брала, свянціла іх і раскладывала, і мы мыліся ў вадзіцы з яйкам свянцоным, а пасля садзіліся за стол, першае свянцонае елі. І мама была такая другая. Яна прыходзіла з царквы з усяночнай, другая, зусім нейкая такая. У мяне ёсць лецішча, і, безумоўна, я ўсё саджу, і, пардон, і закатываю, і сушу. Но не магу без гэтага. Мне здаецца, это ж сваё, это так смачна. А пасля это такая радасць, ты тут нешта робіш, і тут птушачкі вакол цябе там цвірк-цвірк, і ты ім цвірк-цвірк. Навучылася свістаць, як птушачкі. Божы свет, ён такі, Ён дае столькі сілы, калі вот прыгледзецца, прыслухацца, сцішыцца, вот так наогул просто пусціць сабе яго. Усё вот мурашачкі паўзуць, гэта трава расце. Это такая тайна, і просто не было часу калі-небудзь гэтым здзіўляцца. А так як гэта і праца, і у перапынках ты можаш падзівіцца, гэта дае сілы, дае. Працоўны станок. Сколькі гадоў ужо. Ён мне, праўда, калі-небудзь надакучвае, але бывае, што і вялікую радасць прыносіць пасля спектакля. О, я тут прыгожая, будьце ласкавы. Дзень нараджэння мяне павіншаваў наш тэатр. Выбраў самую хорошую фатаграфію. Дарэчы, фатограф Іваноў, ён вельмі, вельмі хорошы. Можаце уявіць, што ён мне зрабіў? Якую прыгажуню, які настрой. Цудоўны фатограф. Ну, вот так. А тут усякія прыхаваныя рэчы. Ну, напрыклад, вот тут у мяне стаіць з мінулага года вербная, свянцоная. А ці добра, хозяюшка, каб нас частовать? А кто ж вы такие? А мы люди непростые, с далекого краю. Хлопцы все сталые, с-под самого раю. Откуда же вы идете? А, идем кругом свету. Аж от пана лета к лету идем, козу везем, радость несем. Ну, так прошу в хату. Проходь, хлопцы! Нас трое было ў вёсцы, якія закончылі школу сярэднюю, і мы трое дзяўчат паступалі, паступіла я адна. У медінстытут паступіла, папрацаваўшы 2 гады, но я, конечно, уже зразумела, што я не буду. Не буду. Я прыходжу, і я кажу, я хочу пайсці, аддайце мне дакументы, і ну вот там чалавек, які займаўся гэтым, напэўна, дацэнт ці хто, ён кажа, што здарылася? Я ему кажу, ай, мне трэба домой уехать. Артыстка была уже. Кажу, там мама, там свиньи, коровы, трэба глядзець. Он кажа, девочка, якія свиньи, якія коровы? Вы поступили в медицинский институт, 25 человек на место. Я кажу, нет, отпустите меня, отдайте документы, я не буду. Ну что, приходишь, и тут тебе висит скелет. Аудитории. Я думаю, боже, это мы все скелеты, обтянутые мышцами. Мне такая, нудота такая. Идет человек, я думаю, о, это так само скелет, обтянутый мышцами. И я скелет, обтянутый мышцами. Думаю, не, бывайте здоровы, я не буду тут. Может быть, она ему дочь? Да вы что? Не. Не дочь. Точно. Я вернулась медсестрой в медучилище, и я пошла у ДК, у драматычны калектыў, а гэты калектыў быў моцны, там быў Гарачы, Беляеў, Сцюза, акторы. І ўсё, я завязла там і паступіла. Пачытала Горькага. Пепе, лет 10, он крутаненький, в общем, и меня приняли. Я на сцяне недзе написала у тэатралке, что новое жыццё, Таня. Мы шчыра табе пажадаем натхнення і доўгіх гадоў, а ўсім, хто Тацяну шукае, мы шлях нагадаем і зноў. Город Мінск, tvd.by, город Мінск, tvd.by. Даешь ТВД! Даешь Мартин! У нас два выкладчики были. Но одна была женщина, вот она, наверное, лічила, что и она справедлива. Ну, она так думала, может, и это сапраўды, но других это дзейнічала. И написала ў дзённік свае заўвагі пра кожнага нашага студэнта. І выпадкова пакідала яго. Это самое, у групе выходзіла, ну і, конечно, студэнты сразу: «Давайте пачытаем, пачытаем». Быў такі хлопец, малады, прыгожы, это самое. І ён мне вельмі падабаўся. Конечно, я не могла нікому сказаць, як я могла думаць про такого хлопца нават. І сказали ему: «Гена, ну давай ты пачытай». Гена Бичурин такі быў. «І пачытай ты». І ён чытае. Даходзіць до мяне. Чытае «Мархель». І я уже думаю: «О, что там написано при мне?» «Маленькие, ничего не выражающие глаза. Всегда тупое выражение лица». Это чытае хлопец, які мне падабаўся. Ну, про других там было написано. Но я разумею, что это был такі педагагічны ход, каб чалавек збіць яго, это самое. Тут я крыўды ніякай не было. Ну, просто для мяне гэта ўздзейнічала зусім по-другому. Ну, что ўсё, меня размазывало это. Какой я сон видела. Будто лежу я в траве там, на речке Беседи, молоденькая, тонюсенькая, в платье с плечиками. Вдруг подходишь ко мне ты, тоже молодой еще, в шляпе, в туфлях парусиновых. Слушай, а чего ты такой торжественный? Про інстытут, каб не думалі, это ён даў мне на ўсё жыццё, да гэтага дня. Мне ўся закваска інстытуцкая. Столько адкрыта было, такія педагогі. Аднойчы былі танцы, і балерына Валентина, памятаю, мы танцуем ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вальс. І на мне кажа: «Танечка, вот так, малайчына». Так, мне крылы выросли. І ўсё, я пошла, пошла, і ўсё, я добра здала, і мяне пакінулі. І кіраўнік курса мне сказаў: «Танюнька, ты уже молодец». И вот эта Танюнька, про ўсё жыццё не забудуся. Мне вот доброе слово, но я тады лечу просто, а нет, тады я... Ну, ай, про это не трэба гаварыць. Жанчына, якая прызнаецца ў гэтым, не трэба гаварыць про это. Вы Чепика мага не видели? Не, не было. А что? А это кто? Не знаем. Едем, смотрим, возле столба кто-то валяется, спрашиваем, кто, молчит. Чепик! Это ж ты. Ну я что? Что ты тут робишь? Что ты в горшку сядешь? Снимай! Сама попробуй, если такая разумная. Быў клуб, і бегалі калі-небудзь у кіно. Ну, гэта наогул. Калі ты ўзбегаеш на гару і бач, это кіલોметр два трэба было бегчы. Свет яшчэ гарэў у клубе, значыць, кіно і пачалося. А калі гас, ну ты ўжо зразумеў, што будзеш глядзець кіно толькі в акно. Под вокном мы ўсе вот так чапляліся за вакно, і ўсе глядзелі, дзеці. Это кіно. Ой, памятаю, «Индийская гробница» быў фільм. Мы ўсе віселі там, нехта таўхаліся, нехта зваліўся. «Ну, перестань, дай паглядзець, мне не відаць». Такое было у мяне знаёмства з кіно. Добралюбаў ездзіў па беларускіх тэатрах і выбіраў гераіню такую беларускую, трэцяга не дадзена. Только у нас нарадзіліся дзеці, ну не толькі двайняшкі, але ўжо не яшчэ малыя былі. І мне Шапіла муж кажа: «Таня, ідзі, там артистак усіх, значит, пробуют на роль, ідзі». Я кажу: «Так ж дзеці тут, я пасяжу з дзецьмі, ідзі». Но я прыйшла, гаварылі, гаварылі, тады я кажу: «Можна я вам паспяваю?» І я запела песню яму. Карацей, мяне зацвердзілі, і песню убачыў, пачуў Тураў. І вот тады ён мяне запрасіў у свой фільм. Янченко ўжо напісаў, ну, я не ведаю, но так нешта я чула, пісаў такую сімфанічную музыку, да, это. Но ён сказаў, вот бяры Таню і яе песні так трошачкі інструментамі іх вакол украшай, а вообще каб яны такія былі нормально. Ну вот мы стали писать. Писали мы по 2 песни за 8 гадзін. Тураў. Казаў, Таня, каб песня гучала над зямлёй. Гэта не людзі на балоце, людзі не ў балоце, на балоце. Людзі, ну і сапраўды, вы ж бачыце, які прыгожы фільм. Там аператар цудоўны Зайцаў Дмітрий, конечно. Это прыгожая зямля, прыгожыя людзі на этой зямлі. І он кажа, зверху песня павінна гучаць як зверху, шырока, як святло, як сонца. Як пачула я галасіта на лузе, як пачула я галасіта на лузе. Я калі была студэнткай і убачыла скульптуры Мікеланджела у кнігах, я подумала, абавязкова трэба паглядзець. І толькі мы першую зняліся ў Новай зямлі з Шыпілам і атрымалі грошы, а тут арганізоўваецца ад Міністэрства культуры паездка у Італію, але трэба было грошай, безумоўна, уносіць. Я кажу, давай аддадзім это. Як, нічога, дзеці, вообще ў хаце нічога не мае. Паедзем. І мы, значыць, Мілан, Венецыя, Флоренцыя, 80-е гады. І вот тады я пабачыла Мікеланджела в арыгінале. Так што это вот адчуванне, может быть, вот, ну, вот, спявае песню, вся такая, всё про землю, про землю. Не, выбачайце, захотели Микеланджело поглядеть в оригинале, то и заплатила, и полетели. Иванька не пришел, тече вода, я до его сама пойду. Водицы с крыницы яму я отнесу. Залежыш ад сваіх пачуццяў. Аднак так заносіць калі-небудзь і не думаеш, што, як, калі. Ну, але каханне, у всякім выпадку, мяне заўсёды дражнілі. Ой, ну ладно ўжо, у Тані заўсёды муж свет в окошечке. Ну так, ну, наверное, прыемна жыць, радасна. Ну, а калі што-нешта здараецца, то разлічвай за каханне таксама ўжо. Напэўна, чалавек усё павінен прайсці, Бог яго ведае. З дзецьмі, з трымя я засталася гадоў 25 назад. Адна, і былі гады не вельмі лёгкія, 90-е гады, калі я сюды пераехала. То вот Бог не дае выпрабавання больше, чым можа чалавек вытрымаць. І я адчувала, ён так мяне патрошку падымаў. І думаю, што дзякаваць Богу, усё добра. Не плачь, моя разумная, прыгожая, лепшая ў свеце, радуйся жыццю, паўтарай, я люблю цябе, жыццё, жыццё гэта цуд, я вас усіх, чуеце, я вас усіх люблю, Божа, якая я шчаслівая, Божа, якая я счастливая. Якая я счастливая. Падабаецца тое, што, па праўдзе кажучы, што ты можаш адарвацца ад пабытовага жыцця, звычайнага, сваімі клопатамі, і раптам нырнуць некуды. Мала таго, пра гэта расказаць пасля са сцэны, а пасля глядач, ён табе такую цеплыню, і ты набіраешся сіл, і ты шчаслівы. Всесильной рукою творення даю йому право існення на власність воду і землю, душу ему также даю. Во владе своей буде мети, як ёсць еще чисто на свете. Ён будзе ўсіх чыста дужэй, ён будзе ўсіх чыста мудрэй, і рэкі, і долы, і горы. Яго будуць слухаць з пакорай, там высуша, тут правядзе, там зрые, а там узнясе. Лясы ён аберне на поле, усялякі ўстроіць будоўлі, святыні пад неба зірнуць, цямніцы па белай бліснуць. Мне жаночыя хітрасці ўжо ўсе на сцэне. Ну вот я вам казала, які там мы конскі партрэт іграла, якась жанчына, муж яе казаў, конскі партрэт. Ну яна была такая адкрытая, шчаслівая, такая, яна смеялася, я так думаю, як чаму конскі партрэт, потому что она смеялась так. І тады яна ўзяла, а ён пачаў яе дражніць, конскі партрэт, такая. Она сказала, ой, до меня дьяк приходит. Это Родиевич Водевиль, белорусский. А что он приходит? Ой, она, если, скажи, хвостик завешен. Ну, короче, конечно, она сказала, який любит дьяк, абсолютно, так сказать, с потолка это взявши со столи. И он ее поглядел другими очима. И смех уже не такой конский. Так, ведаете, так что хитрики, напэўна, в жыцці можна, но мне уже не до этого, потому что много хвалюваний всяких. Не хвалюйся ты, Ганночка, не хвалюйся ты, милая, у меня есть мамочка старая, я надолго спать не любить, я надолго спать не любить, ранюсенько нас побудить. У одну сустрэчу з гледачамі яны кажуць, што вы раскажыце пра Беларусь, што это вот нам бы хацелася, мы мала ведаем. Это было это самое, там у Брюсселі у нейкія сустрэча такая. І я кажу, давайте я вам паспяваю калыханку беларускую. Значит, ну вот, каб вы зразумелі, што. И я им спеваю люли, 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 прилетели гули, сели на воротях, у червоных ботях, бай, бай, стали сокотати, что дитятку дати, тишиня. Это и они одразу так все. Я думаю, вот склаў народ так, что куды не поедь, а то, что народ склаў, это уже навечно. А яны мне пасля, давай расказвай сваю фламандскую нейкую калыханку. Я і запомнила, ну, конечно, это я буду приблизно спевать. Шлап, кенці, шлап, трам, тарарара. И вот так. Я тады подумала, калі вот собрать калыханкі. Ну, это немагчыма, конечно, одному человеку. Але вот калыханкі народаў, якія яны розныя. Ты погладь меня, моя матуля, ласково, тихенько, хоть у сне, як тады, Калі піяла люлі у дзяцінстве казачнай вясне. Ты рукою шорсткую ад працы усе ўдары залячы жыцця, хоць віскі даўно ўжо серабрацца, дай адчуць, што я яшчэ дзіця. Ты пагладзь мяне, моя матуля.